Кніга паўторанага закону, раздзел 11. Дык любі Господа Бога твайго і пільнуй яго настаўленні і загады, законы і прыказанні ўвесь час. І вы даведаецеся сёння пра тое, чаго не ведаюць дзеці вашы, якія не бачылі навукі Господа Бога вашага, вялікіх учыненняў яго і дужай рукі, і ўзнятага пляча, знакаў і спраў яго, якія учыніў ён у Егіпце перад фараонам і ўсёй зямлёй яго, і ўсім войскам егіпецкім, конямі і калясніцамі. Якім чынам накрылі іх воды Чырвонага мора, калі гналіся яны за вамі, і знішчыў іх Господ аж да сённяшняга дня, і што зрабіў ён вам на пустыні, пакуль вы не прыйшлі на гэтае месца, і што зрабіў ён Датану і Абіраму, сынам Эліяба, які быў сынам Рубена, як іх праглынула зямля, адкрыўшы сваю пашчу, разам з дамамі і палаткамі і з усёй іх маёмасцю, якую мелі яны сярод Ізраэля. Вочы вашы бачылі ўсе вялікія справы Господа, якія ён учыніў. Каб вы пільнавалі ўсе прыказанні, якія сёння я загадваю вам, каб набраліся вы сілы і смаглі ўвайсці і завалодаць зямлёю, у якую уступаеце, каб доўгі час жылі ў той зямлі, якую пад прысягай абяцаў Господ бацькам вашым і нашчадкам іх, зямлю, што ацякае малаком і мёдам. Бо зямля, у якую ты ўваходзіш, каб завалодаць ёю, не ёсць такой, як зямля егіпецкая, з якой ты выйшаў. Там, калі зерне засеяна, то воды жыватворчыя дастаўляліся нагамі, як у садах. Але гарыстая і лагчынная, яна чакае дажджу з неба, над якой Господ, Бог твой, заўсёды апякуецца, і вочы яго звернуты на яе ад пачатку года аж да канца яго. Дык калі будзеш слухаць прыказанні мае, якія сёння я даю вам, каб любілі Господа Бога вашага і служылі яму ўсім сэрцам вашым ды ўсёю душой вашай, я дам зямлі вашай дождж ранні і позні ў свой час, каб мог ты сабраць збожжа і віно і алівы. І дасць яна траву з палёў на кармленне жывёлы тваёй, каб ты сам еў і наеўся. Сцеражыцеся, каб не ашукалася сэрца ваша, каб не адышлі вы ад Господа і не служылі чужым багам, ды не пакланяліся ім. Бо разгневаецца Господ на вас, і зачыніць ён неба, і не будзе падаць дождж, і зямля не дасць плода свайго. І згінеце вы хутка на найлепшай зямлі, якую мае даць вам Господ. Дык пакладзіце гэтыя словы мае ў сэрцах і ў душах вашых, і прывяжыце іх як знак на руках, і звяжыце іх, быццам якую падвеску паміж вачэй вашых. Навучыце ім дзяцей вашых, гаворачы пра іх, калі сядзіш у доме сваім, і калі ідзеш дарогаю, калі кладзешся і ўстаеш. І напішы іх на бэльках дому свайго і над брамамі сваімі, каб памножыліся дні твае і дзяцей тваіх на зямлі, пра якую прысягнуў Господ бацькам тваім, што дасць ім яе да таго часу, пакуль неба будзе ўзвышацца над зямлёй. Калі вось будзеце пільнаваць усе прыказанні гэтыя, якія я загадваю вам, ды будзеце спаўняць іх, каб любіць Господа Бога вашага, ды будзеце хадзіць усімі шляхамі яго і будзеце туліцца да яго, то Господ перад абліччам вашым расцярушыць усе гэтыя народы, і вы будзеце валодаць імі, хоць яны большыя і дужэйшыя за вас. Кожнае месца, на якое стане нага ваша, будзе вашым. Ад пустыні, ад Лібана, ад вялікай ракі Еўфрат аж да заходняга мора будуць межы вашы. Ніхто не ўстаіць супраць вас. Господ Бог ваш навядзе страх і жах перад вамі на ўсякую зямлю, на якую вы ступіце, як ён вам казаў. Дык вось, прапаную сёння перад абліччам вашым дабраславенне і праклён. Дабраславенне, калі паслухайце прыказанні Господа Бога вашага, якія я вам сёння загадваю. І праклён, калі не паслухаеце прыказанні Господа Бога вашага, але сыдзеце з дарогі, якую я вам цяпер паказваю, і пойдзеце за багамі чужымі, якіх не ведаеце. Калі увядзе цябе Господ Бог твой у зямлю, у якую ты ідзеш, каб пасяліцца ў ёй,
Тады абвясці дабраславенне на гары Гарызім, а праклён на гары Гэбал. Горы гэтыя за Ярданам, за дарогай, што схіляецца на захад сонца ў зямлі хананеяў, якія жывуць у Арабе, насупраць Галгала, каля дубоў Марэх. Бо вы пройдзеце праз Ярдан, каб завалодаць зямлёю, якую Господ, Бог ваш, мае даць вам, і будзеце жыць на ёй. Дык глядзіце, каб спаўнялі ўсе загады і законы, якія я кладу сёння перад абліччам вашым.